Як паведамілі ў дзяржаўтаінспекцыі, мужчына пераходзіў праезжую частку па зебры без светлафораў. У гэты момант ён трапіў пад колы іншамаркі. Кіроўца месца здарэння пакінуў. Оставіў свой аўтамабіль на дваровай тэрыторыі недалеко ад месца происшествия. Но сам все-таки вернулся на место ДТП и признался в содеянном инспектору ГАИ. Водитель патлумачыў, чаму пакінуў месца аварыі. Я не понял, что случилось. Что, не поняли, что совершили наезд? Нет. Я честно признаюсь, я ничего не вру. Я его на пешеходном переходе не увидел. Не понял, что. Пацярпелага забралі медыкі, але па дарозе ў бальніцу ён памёр. Па факце гібелі следчы камітэт завёў крымінальную справу. Сёлета ў вобласці, па інфармацыі ДАІ, з-за парушэння правілаў праезду пешаходных пераходаў адбылося 43 дарожна-транспартных здарэння. 3 чалавекі загінулі, 43 атрымалі траўмы. Алесь Рыбалка, Сергей Карпяков, Віталь Вопсіў, Навін рэгіёна.